вас на лего-конкурс. Вам можа быць вельмі цікава на нашым конкурсе зрабіць розныя ідэі для нашай Беларусі. Мы будем вельмі рады, калі вы паўдзельнічаеце ў нашым конкурсе. Мы хочам, каб вы далучыліся да нас у будаванні лего. Мне вельмі падабаецца лего. Я люблю будаваць нешта па тэмах, але не заўсёды магу класці цэлае, так што гэта мой шанс класці ў поўнае, бо з татам у мяне не заўсёды ёсць час, і зараз я змагу скласці нешта сваё. Мне падабаецца, бо яго трэба будаваць, думаць. Спачатку ты там зрабіў, а потым перарабіць. І мне больш за ўсё падабаецца ягонае, што атрымліваецца пасля гэтага. Ну, я люблю лего збіраць, таму я далучыўся. Можна было б, напрыклад, нейкі замак альбо нейкую вежу збудаваць. Можна будзе пабудаваць зуброў, беларускія знакі, пабудаваць беларускую пушчу, скульптуры. Месцы ў Беларусі, якія табе вельмі спадабаліся, у якіх ты быў, або якія ведаеш. І цэлую Беларусі з лего. Напрыклад, якія-небудзь гэтыя лясы, звяры розныя. Партрэты з лего.